Калі на дзяцей сварыцца, яны паводзяцца яшчэ горш. Заўважалі? А калі іх пахваліць, няхай сабе пакуль яшчэ і не заслужана, яны пачынаюць старацца. З намі, дарослымі, тое самае. Кампліменты нас акрыляюць, а празмерная крытыка згаршае, і сапраўды хочацца станавіцца кепскімі, калі цябе так называюць. Як жа даставаць з сябе толькі самае лепшае і дарыць гэтаму свету? І дзе браць такую неабходную для гэтага падтрымку? Паразважаем сёння. Запрашаю на тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, радуюся кожнай з вас. Дзякую, што вы спяшаецеся на гэтую сустрэчу і прагнеце пачуць, пра што Господ сёння хоча сказаць. Дзякуй вам за водгукі. Я рада, што вы знаходзіце для сябе тое, што патрэбна вам у гэты момант. Хачу паразмаўляць пра тое, што напаўняе нас знутры і як гэта ўплывае на нашыя паводзіны. Як вы думаеце, у добрым чалавеку можа быць зло, а злы здольны на добрыя ўчынкі? Хто мы? Монстры ці анёлы? І ад чаго гэта залежыць? Зараз разбярэмся. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Адна маленькая дзяўчынка вельмі хацела шакаладку, а мама не дазваляла ёй за дрэнныя паводзіны. І замест таго, каб выправіцца, паказаць маці хорошую дзяўчынку, яна рабіла ўсё горш і горш. Маніпулявала, абвінавачвала, крычала. Калі мама напрамую прапанавала папрасіць ветліва, малышка шчыра прызналася, што не можа. Яна разагнала ў сабе зло і не магла спыніцца. І самае страшнае, што я разумею яе. А з табой такое здаралася? Урэшце рэшт, дзяўчынка не вытрымала сваіх паводзінаў і горка расплакалася. Ты плакала калі-небудзь ад агіды да самой сябе? Я так. У падобны момант я адчувала бездапаможнасць перад злом унутры. Нібыта яно кіруе мной. Мне страшна, я хачу спыніць гэта і нічога не магу зрабіць. Але гэта няпраўда. Ты не бездапаможная. Кожны твой крок – гэта выбар. І ты можаш спыніцца ў любы момант, нават калі зайшла ўжо далёка, калі коціцца снежны ком гадасцяў, абрастае новымі, ты можаш сказаць сабе стоп. Але часта для гэтага крока патрэбна адно цёплае слова ад іншага чалавека. Я падышла да дзяўчынкі, якая плакала і папрасіла дазволу абняць яе. І пакуль яна хліпала на маім плячы, прашаптала на вуха, што ў кожным чалавеку ёсць зло і дабро. Зло ляжыць на паверхні і само вылазіць. Зло рабіць лёгка, яно не патрабуе высілкаў. А вось дабро закапана глыбей. Каб вынуць яго, трэба прыкласці намаганні. Дабра ўнутры цябе шмат, паспрабуй ім карыстацца, прапанавала я дзяўчынцы. І яна супакоілася, усміхнулася і сказала: «Мама, калі ласка, купі мне шакаладку». І цяпер яна ўжо не магла спыніць сваё святло, якое рвалася вонкі. «Дзякуй, што купіла, мне так смачна. Ты такая добрая мама, я шчаслівая, што ў мяне ёсць ты». Далей яна раздавала кампліменты ўсім навокал, бо капнула сваю дабрыню, і яна палілася ракой. Быць жанчынай – дар Божы. Дарагія, гэта не толькі гісторыя маленькай дзяўчынкі, гэта мая гісторыя, твая, кожнага чалавека. Мы такія ж. Мы былі створаныя на вобраз і падабенства самога Бога. Але д'ябал падмануў першага чалавека, і грэх увайшоў у яго. І ўсе мы нясём у сабе і Божае святло, і пляму шатана адначасова. Усе без выключэння. І мы выбіраем, чым карыстацца, што выпускаць у свет. Выбіраем не раз і назаўсёды, выбіраем кожны дзень, нават шмат разоў на дзень. У Другазаконні 30:19 напісана: «Я кладу перад абліччам тваім жыццё і смерць, дабраславенства і праклён. Выбірай жыццё, каб жыў ты і насенне тваё». Але гэты выбар патрабуе намаганняў.
Цяпер мне зразумела парада псіхолагаў: не давайце адказ адразу, вазьміце паўзу, перш чым рэагаваць. Я не разумела, навошта доўга маўчаць, калі адказ відавочны. Аказваецца, паўза патрэбна, каб зачарпнуць у сябе глыбей, каб выдаць дабрыню. І часцей за ўсё яна даступная нам, калі нехта верыць у яе. Маленькая дзяўчынка змагла добра паводзіцца не тады, калі на яе сварыліся, а калі абнялі і сказалі, што яна добрая. Я назіраю гэта і ў сваім гадавалым сыне. Як адвучыць яго кідаць рэчы? Калі дакараю, ай-яй-яй, пальчыкам пагражаю, клічу яго сумлення, ён злуецца ў адказ, яшчэ больш раскідвае. А калі заву яго малайчынкам і запрашаю падняць лыжачку, даю кампліменты яму наперад, авансам, ён падымае і радуецца. Ён рэагуе нават не на словы, а на інтанацыю, на дакор злом, на падтрымку выпраўленнем. І я так жа рэагую. Калі хваляць, вырастаюць крылы і хочацца стаць лепш, праўда? А калі пясочаць, то зноў атрымліваюцца адны недарэчнасці. Пасля музычнай паўзы пагаворым з вамі, дзе шукаць тую падтрымку, якая дапамагае нам выбіраць унутранае дабро. Посад небес и земля, и вышей зазоры слава Божия. Иисус, на троне наших сердцев Ты наш царь. Иисус, Ты есть центром усяго, Ты владар. Твое имя, Його жуваю сю, додому кліша дошек і сильно, збавлення дав. Небесы все святкуют, возгубленных детей верну домой. Вера могла Его любовь. Иисус, на троне наших сердцев Ты наш царь. Иисус, Ты есть центром усяго, Ты владар. Иисус, Иисус, на троне наших сердцев Ты наш царь. Иисус, Ты есть центром усяго, Ты владар. Ён владар. Побачать Божу все, і кожний визнає, нема ім'я вище ім'я Ісуса. Нема ім'я вище. Побачать Божу все, і кожний визнає, нема ім'я вище ім'я Ісуса. Немає влади смерть, зникає темрий світ, грех перемог.
серцем ти наш цар. О, Ісус, ти є центром усього, ти балада. Ісус, Ісус, на троні наших серцем ти наш цар. І он наш цар. Ісус, ти є центром усього, ти балада. Ісус, на троні наших серцем ти наш цар. Ти наш цар. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы размаўляем пра падтрымку, якая дапамагае нам станавіцца лепш. Бог спагадлівы. Ён мае для нас больш любові, чым мы можам сабе ўявіць. Калі Ісус жыў на гэтай зямлі, ён ацаляў, суцяшаў і падбадзёрваў людзей. Ён палягчаў боль многіх. Мы ўжо неяк прыгадвалі гісторыю Лазара, і сёння я хачу падрабязней пагаварыць пра яе. Аднойчы Ісус пачуў, што яго дарагі сябар Лазар вельмі хворы. Але Ісус не пайшоў да яго яшчэ 2 дні, і Лазар памёр. Сёстры Лазара, Марфа і Марыя, любілі Ісуса. Калі яны пачулі, што ён прыйшоў, Марфа выйшла насустрач і сказала: «Господі, калі б ты быў тут, мой брат не памёр бы». Потым выйшла і Марыя і таксама сказала: «Господі, калі б ты быў тут, не памёр бы брат мой». Ісус, калі ўбачыў, што яна плача, што плачуць юдэі, якія прыйшлі з ёй, уздыхнуў у духу і ўсхваляваўся і сказаў: «Дзе вы палажылі яго?» Кажуць яму: «Господі, прыйдзі і паглядзі». Ісус заплакаў. Казалі тады юдэі: «Глядзі, як ён любіў яго». А некаторыя з іх сказалі: «А ці не мог ён, які адчыніў вочы сляпому, зрабіць, каб і гэты не памёр?» Ісус жа зноў уздыхнуўшы у духу, прыходзіць да магілы. Гэта была пячора, і камень ляжаў на ёй. Ісус загадаў аднесці камень. Калі Марфа сказала яму, што цела будзе смярдзець, бо Лазар памёр ужо 4 дні, Ісус сказаў, што яна ўбачыць славу Божую, калі паверыць. Ён падняў вочы і памаліўся свайму айцу Богу. І, сказаўшы гэтае, крыкнуў моцным голасам: «Лазар, выйдзі вонкі!» І выйшаў нябожчык са звязанымі пахавальнай тканінай нагамі і рукамі, і твар ягоны быў абвязаны хусткаю. Ісус кажа ім: «Развяжыце яго і дайце хадзіць». У гэтай гісторыі шмат нечаканасцяў. Заўважылі? Першае. Ісус не пайшоў адразу, калі пачуў, што яго сябар вельмі хворы. Я б падумала, што ён паспяшаецца туды. Не, Ісус заставаўся яшчэ 2 дні. Сёстры Лазара выразна сказалі, што чакалі яго раней, нават дакаралі: «Господі, калі б ты быў тут, наш брат не памёр бы». Дык чаму Ісус не паспяшаўся? Пачуўшы пра хваробу Лазара, ён сказаў: «Гэтая нядужасць не на смерць, але на славу Божую, каб Сын Божы быў праслаўлены праз яе». Ісус планаваў уваскрасіць Лазара. Такім чынам ён мог паказаць людзям, што Бог мае ўладу нават над смерцю, і што сам Ісус той, хто дае жыццё. Гэта не проста прымяніць да сябе, але паспрабуй усвядоміць, дарагая дзяўчынка. Нам не трэба баяцца смерці, бо Ісус, які так любіць нас, мае ўладу над смерцю. У Ісуса адбылася цікавая размова з Марфай. Пасля таго, як яна сказала: «Калі б ты быў тут, Лазар не памёр бы», яна дадала: «Але і цяпер ведаю, што чаго ты папросіш у Бога, дасць табе Бог». Ісус адказаў: «Твой брат уваскрэсне». Марфа не была зусім упэўненая, што меў на ўвазе Ісус, таму ён патлумачыў: «Я ёсць уваскрасенне і жыццё. Хто верыць у мяне,
хоць і памрэ, будзе жыць, і ўсякі, хто жыве і верыць у мяне, не памрэ навякі. Ці верыш гэтаму? Марфа адказала: так, Господі, я веру, што ты Христос, Сын Божы, які прыйшоў у свет. Давайте яшчэ раз паслухаем слова Ісуса. Я ёсць уваскрасенне і жыццё. Хто верыць у мяне, хоць і памрэ, будзе жыць. І ўсякі, хто жыве і верыць у мяне, не памрэ навякі. Ці верыш гэтаму? Ці верыш гэтаму ты, дарагая дзяўчынка? Ісус сапраўды любіць нас так моцна, што памёр на крыжы, каб зняць пакаранне за няправільныя рэчы, якія мы робім. Вось чаму мы можам верыць у яго і ніколі не памерці. Ён не меў на ўвазе, што наша цела ніколі не памрэ, але што наш дух пойдзе з ім, калі скончацца зямныя дні. З адной умовай, калі мы верым у Ісуса. Наступны нечаканы момант. Ісус заплакаў. Калі ён убачыў боль Марыі і боль тых, хто быў вакол, яго сэрца кранулася, і ён быў глыбока ўзрушаны. Нягледзячы на тое, што збіраўся вярнуць Лазара да жыцця, Ісус, Сын Бога, заплакаў. А ці ведаеш ты, дарагая дзяўчынка, што Ісус мае такое ж спачуванне да цябе? Калі табе баліць, яму таксама балюча. Ён перажывае за цябе. Ён сумуе з-за ўсяго, што прычыняе табе боль. І з-за ўсяго, што прычыняе боль у свеце. Бог не заўсёды спыняе тое, што прычыняе боль. Часам ён выкарыстоўвае гэта, каб зрабіць дабро. Але ён сапраўды адчувае наш боль. Ведаючы гэта, мы можам прымаць яго любоў і суцяшэнне і мець з ім вельмі глыбокія і блізкія стасункі. Наступны сюрпрыз. Лазар выйшаў з магілы, загорнуты ў пахавальную тканіну. Бог усемагутны. Ён мог прадугледзець гэтую нязручнасць. Лазар ішоў з павязкай на вачах, шчыльна скручанымі нагамі. Ён ледзьве мог рухацца. Чаму? У Ісуса не бывае выпадковасцяў. Ён не забыўся прыбраць гэта загадзя. Ён не планаваў уразіць натоўп, калі па шчаўчку пальца тканіна разлятаецца. Ён звярнуўся да прысутных, знаёмых і сваякоў Лазара, якія сабраліся тут, каб плакаць па ім. Ісус сказаў: развяжыце яго і дайце хадзіць. Ён паказвае, што мы ёсць спачуванне і дапамога адно аднаму. Ён пакінуў гэты прывілей родным Лазара. Ісус клапоціцца пра нас праз рукі бліжняга. У Бібліі шмат гісторый, дзе Бог спагадае чалавеку. Не ўсе яны такія відавочныя, як гісторыя Лазара, але нават там, дзе спачатку мы заўважаем пакаранне, можа, нехта назаве гэта жорсткасцю, але прыгледзеўшыся, мы пабачым Божую любоў і спачуванне. Напрыклад, грэхападзенне. Адам і Ева не паслухаліся Бога, які хацеў для іх найлепшага, і самі сапсавалі сваю, ды і нашу з вамі будучыню. Бог не знішчае іх за гэта. Яшчэ там, у Эдэме, ён дае ім прароцтва пра збаўленне, што насенне жанчыны скрышыць галаву змея. Каго ён меў на ўвазе? Яшчэ тады, калі ганебная гісторыя чалавецтва толькі пачыналася, у самы момант здрады, Бог ужо задумаў аддаць за нас свайго сына. А потым зрабіў Адаму і Еве адзенне са скур жывёл, каб прыкрыць іх сорам. Гэта быў акт спачування і клопату, нягледзячы на суровы прысуд. Перад патопам у Бібліі гаворыцца: «І пашкадаваў Господ, што зрабіў чалавека на зямлі, і засмуціўся ў сэрцы сваім». Быццё 6:6. Бог не з радасцю вырашае знішчыць усё жывое, а з болем у сэрцы. Яго спачуванне выяўляецца ў тым, што ён выратоўвае праведную сям'ю Ноя і дае чалавецтву новы старт. Больш за тое, пасля патопу Бог заключае запавет з чалавекам, што больш не будзе вынішчаць насельніцтва зямлі.
Бо настаўленне сэрца чалавека злое ад маладосці яго. І больш не буду забіваць усяго жывога, як гэта зрабіў. Бог не мае ілюзіяў, што людзі выправяцца. Ён ведае, мы працягнем грашыць, але шкадуе і абяцае не знішчаць. Напамінам пра гэты запавет і сваю літасць Бог паклаў на небе вясёлку. Бог стрымлівае сваё слова і пасылае да грэшнікаў прарокаў, каб наставіць іх на шлях навяртання. Кніга Ёны ў старым запавеце распавядае пра чалавека, якога Бог накіроўвае прапаведваць у горад Нініва да ворагаў Ізраіля. Усе жыхары гэтага горада паслухаліся Бога і пакаяліся, таму Бог пашкадаваў іх і не знішчыў. Сам жа прарок Ёна моцна засмуціўся, што грэшнікі не атрымалі па заслугах. І Бог патлумачыў яму на такім прыкладзе. Ён ніадкуль за дзень вырасціў дрэва, пад якім Ёна схаваўся ад сонца, але назаўтра дрэва высахла так жа раптоўна, як і вырасла. Ёна злаваўся, напісана, аж да смерці. А Господ прамовіў: «Ты шкадуеш расліну, каля якой ты не працаваў, якую не расціў, якая вырасла за ноч і загінула за ноч. А я ці не меў бы шкадаваць Нінівы, гэтага гораду вялікага, у якім больш як 12 дзясяткаў тысяч людзей, што не могуць адрозніць правай рукі сваёй ад левай і шмат быдла». Бог спачувае нават грэшным паганцам і іх жывёлам. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Вяртаючыся ў новы запавет, з якога мы пачалі абмяркоўваць спагадлівасць Ісуса, можам прыгадаць мноства выпадкаў, калі Сын Божы спачувае грэшнікам. Ён ратуе жанчыну, абвінавачаную ў пералюбе ад забівання камянямі. «Я не асуджаю цябе, ідзі і больш не грашы». Ісус прыходзіў у дом грэшнікаў, абедаў з імі за сталом. Ён сам прапанаваў зайсці ў госці да мытніка Закхея. Такіх людзей лічылі здраднікамі, іх цураліся, з імі не мелі стасункаў. А Ісус, убачыўшы яго на дрэве, кажа: «Закхей, зыходзь хутчэй, бо сёння я мушу спыніцца ў доме тваім». І гэтая ласка надала грэшнаму чалавеку жаданне стаць лепш. Пасля візіта Господа ён раздаў палову сваёй маёмасці бедным і ўчацвёра аддаў тым, каго калісьці падмануў, абвінаваціў фальшыва. Усе цуды аздараўлення і ўваскрасення – гэта не мэта служэння Ісуса. Гэта яго спагадлівасць да людзей. Ён прыйшоў на зямлю з куды больш важнай місіяй. Ён быў тут, каб прыняць пакутлівую смерць за нас, каб прымірыць нас з Богам Айцом, каб душа наша мела жыццё вечнае, каб мы атрымалі магчымасць вярнуцца ў Эдэмскі сад бязгрэшнымі праз яго праведнасць. Гэтага больш, чым дастаткова, каб праявіць яго любоў да нас. Але бачачы нашыя часовыя пакуты, фізічны боль хворых ці душэўны боль страты, Ісус спачуваў і не мог прайсці міма. Ён літаваўся, ацаляў і ажыўляў. Лекі для душы. Гэтыя гісторыі паказваюць, што Бог не безуважны і не жорсткі тыран. Ён Бог, якому баляць пакуты яго стварэнняў. Ён Бог, які чуе наш плач. Бог, які дае новы шанец. Бог, які падзяляе наш боль і аблягчае яго. Бог, які любіць нават тых, хто здрадзіў яму. Сілай сваёй любові ён шукае спосабы прабачыць і аднавіць, а не знішчыць. Гэта якраз і нараджае ў нас ахвоту знайсці найлепшае ў сабе і даваць гэтаму свету дабрыню. Давайце разам за гэта памолімся. Дарагі Господ, Ты ведаеш, што ў мяне ўнутры шмат зла. І часта па слабасці сваёй я выбіраю яго. Але дабро, пасеянае ўва мне Табой, мае сілу. Я хачу выбіраць яго, нават калі гэта складаней. Дапамажы мне, Божа, дай сіл капаць глыбей, шукаць схаванае пад пластом імпульсіўных рэакцый. Дапамажы выбіраць жыццё, якое Ты паклаў перада мной.
Ісус ёсць жыццё. Я веру ў гэтым. Дапамажы, калі ласка Божа, жыць па веры маёй. Бо ў слове тваім сказана, што вера без учынкаў мёртвая. Я хачу рабіць не так, як рэагуе мая грэшная натура, а так, як ты рэагуеш. Я прашу за кожную дзяўчынку і хлопчыка, што зараз моляцца са мной. Дай нам, Божа, адчуваць тваю падтрымку і любоў і з ёй станавіцца лепш, чым мы ёсць. Слава табе і хвала. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы пачалі размову пра людскія заганы, кепскія паводзіны, а прыйшлі да таго, што чалавек мусіць адчуваць, што яго любяць. Тады ўсё наладжваецца. А праява злобы, непаслухмянасць, раздражнёнасць часта сведчаць пра тое, што ўнутраны сасуд любові пустуе. Бог не просіць цябе быць ідэальнай. Ён запрашае цябе быць любімай. Яго любоў не трэба заслугоўваць. Яе варта прыняць як дар. Мы пачытаем вірш, напісаны невідушчай паэткай з Гомеля Дар'яй Дорожкай на Раство 2022 года. «Свет наш маленькі, што тое яйка». Свет наш маленькі, што тое яйка. І вельмі крохкі, і дужа мяккі. Не на паверхні ён мяккі, што ты? У кожным сэрцы, што топчуць боты. Што топчуць боты сяброўскай здрады. І гэтай з'яве не даць нам рады, бо немагчыма ніяк уцяміць, як можна здрадай душу запляміць. Свет жа маленькі, уразлівы, крохкі. Ён жа даверлівы, як сон дзіцёнка. Свет не ўратуюць ні вершы, ні словы, толькі адвечная шчырасць любові. Скарбонка. Давайте пастараемся ставіцца да іншага чалавека як да крохкага немаўлятка, асцярожна абыходзіцца з ім, быць уважлівымі і спагадлівымі. Пачынаем з сябе і перадаем дабрыню па ланцужку. Я веру, што вы менавіта такія шчырыя і падтрымліваючыя, мае дарагія дзяўчаткі. Я, Тацяна Немчанінава, была рада правесці час з вамі сёння. Запрашаю да абмеркавання ў тэлеграм-канал «Жанчыны надзеі» або пішыце свае гісторыі на e-mail womenofhopebell у адно слова @gmail.com. Ці па пошце Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Падзяліцеся, што прычыніла вам боль, ці як любоў дапамагла вам стаць лепш. Да пабачэння. Хай Бог дабраславіць вас. Цудоўнай ласкай дар дароў, яе паслаў нам Бог, каб грэшніка вяла дамоў, дала сляпому зрок, каб грэшніка вяла дамоў, дала сляпому зрок. Зусім змяніла думак бег, і мроі ўсе мае. Я сумаваў, чыніў я грэх, цяпер душа пяе. Я сумаваў, чыніў я грэх, цяпер душа пяе. Праз небяспекі, гора і страх праходзіла ў жыцці. Мне ласка асвятляла шлях, давала сілы ісці. Мне ласка асвятляла
мне житом аж до конца життя. Что ласка буде мне житом аж до конца